Хлопчыкі падышлі ўжо блізка да агародаў, як учулі плач на ўскраі вёскі. Прыслухаліся. Плач раздаваўся і ў другім месцы, і ў трэцім. «Галосяць!» — спуджана сказаў адзін. І хлапчукі разбегліся, раскідаліся, як спалоханыя вераб'і, па сваіх гародах і загумнілі. Кожны да свайго двара. Ля ганка, непадалёку ад грушы, ляжала маці на сырой зямлі. Адна рука была падкручана, другую яна прыхіліла і моцна прыціскала да сябе, нібы абараняючы ад каго Міколкаву сястрычку. Твар сястрычкі не відаць. У мацеры ж такія дзіўныя вочы, нібы глядзяць і не бачаць яго, яе Міколку. Ліпавы кошык ціха ударыўся аб зямлю, і бязгучна рассыпаліся грыбы. Колькі радасці было ў гэтых баравіках у лесе! Дзе ж падзелася, дзе памеркла гэтая радасць? І здаецца Міколку, нібы лес гудзіць. Страшна, страшна, нібы хістаюцца злосна дрэвы, нібы сама груша пахілілася раптам, хоча ўпасці на яго, прыціснуць да халоднага пяску. Страпянуўся Міколка, удыхнуў паветра глыбей і, упаўшы на калені, прынік да маці. «Мам, а мам, ну чаго ж ты маўчыш?» Дакрануўся да матчынай рукі. Яна была халоднай, як лёд, цяжкай. Заплакаць бы Міколку, на ўвесь свет заплакаць! Ды чуе ён галасы ў хаце, чужыя словы. Хіба можна слёзы сваім чужым людзям паказваць? Гулка бразнулі дзверы. З хаты выйшлі людзі. Яны груба адштурхнулі Міколку ад ганка. Яны нешта неслі, ці то матчыны коўдры, ці то новае бацькава паліто. Яны некуды спяшаліся, гэтыя людзі ў нязвыклым адзенні, у нязвыклым да Міколкі абутку. Нібы на конскіх капытах паблісквалі цвікі на падэшвах іх ботаў. «Немцы», — мільганула страшная думка. І ён не глядзеў на іх, не хацеў глядзець, пакуль не зніклі іх цяжкія крокі. Ён убачыў кроў. У крыві была рука сястрычкі. Міколку стала вельмі горача, падкошваліся ногі. Але ён устаў, выцер спацелы лоб, стараючы зразумець, што ж адбылося з ім, што адбылося з маці, з яго маленькай сястрычкай. Узрушна шалахцела дзедаўская груша дзічка. Самотныя пчолы ляталі, кружыліся вакол спелых груш мілушак. Трывожна шчабяталі дробнае птацтва, і толькі сонца спакойна ўгравала ў саламяную страху. Чырвоныя вяргіні пад акном. А на сэрцы было пуста і чорна, нібы ўзяў хто маленькае Міколкава сэрца і выціснуў з яго ўсю гарачую кроў. Ды каменем навісла над ім неадчэпная думка. Нешта ж трэба зрабіць. Нешта ж трэба рабіць.